На гэтым тыдні кінаматары ва ўсім свеце змаглі ўбачыць доўгачаканы працяг культавай фантастычнай сагі «Зорныя войны». Такога ажыятажу наконт білетаў не было даўно. Іх пачалі браніраваць за некалькі месяцаў да выхаду фільма. Такую знаковую премьеру у Гомеле сустрели неординарные с масштабом. У кинотеатра имя Калинина перед початком фильма разгорнулось фееричное космичное шоу. Гостей вечера забавляли головные персонажи «Зорных воинов» – джедаи и ситхи, представники светлой и темных сил. Разом с ними присутные удельничали у цікавых викторинах и конкурсах на ведание сюжету и героев этой сусветно вядомой киноэпопеи. Отказы на пытание поступали им гненно, что зусім не дивно, тут собрались и соправдные фанаты «Зорных воинов». Большая из них ведают фантастичную сагу деталь и все душой хвореют за поспех ее новой сёмой стушки. Известно, что фильм уже хороший. Чуть-чуть удалось прочитать рецензию от людей, которые успели оценить раньше нас. Чуть-чуть совсем дальше не читал, потому что не хочу портить ощущение вот этого всего нового. А будет круто просто, я это чувствую. Між тым, для стварэння яшчэ большай атмасферы фантастыкі і экшена тут таксама размясцілі амаль трохметровых трансформераў. Яны хоць і не маюць прамога дачынення да фільма «Зорныя войны», аднак гэты атракцыён карыстаўся ў гасцінні меншым попытам. За некалькі хвілін да дэманстрацыі кінастужкі ў залі кінатэатра разгарнулася светлавое шоу «Бітва джедаю і сітхаў», колер мячоў якіх характарызуе іх станоўчы або адмоўнае прызначэнне. Пасля гэтага адбыўся паказ доўгачаканай прэм'еры. Многія кінаэксперты сыходзяцца ў меркаванні, стужка «Зорныя войны» мае ўсе шанс каб стаць адным з самых касавых фільмаў за ўсю гісторыю сусветнага кінематографа. З гэтымі прагнозамі згодныя супрацоўнікі кінаіндустрыі Гомельшчыны. В 2015 году наиболее кассовым фильмом у нас числится в настоящий момент фильм «Форсаж 7», который, где мы собрали около 1 миллиарда рублей. Но, судя по количеству проданных предварительно билетов, их продано более 4 тысяч билетов на «Звездные войны. Пробуждение силы. 7-я часть». У нас есть все основания полагать, что этот фильм побьет все рекорды проката фильмов, которые были осуществлены в кинотеатрах города в 2015 году. Фільм «Зорныя войны. Абуджэнне сілы» аб'яднаў як добразнаёмых усім персанажаў, так і новых герояў. Відовішны і захапляльны ён распавядае аб іх фантастычных прыгодах і экшн-бітвах. Новы эпізод легендарнай сагі, якая пакарыла мільёны людзей ва всім свеце, гамельчане змогуць убачыць на экранах кінатэатраў да 8 студзеня, жыхары в области да канца наступнага месяца. Вераніка Варашыліна, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія «Гомель».